Здароў. Сёння 15 снежня і гэта чарговы ўжо нават не памятаю які дыалог Дакскейлера 12 дыалог Дакскейлера. І да, тут ужо я заспойлерыў, было зроблена вельмі шмат. Насамрэч, таму што на гэтым тыдні у мяне быў отпуск, і таму я мог актыўна працаваць цэлы тыдзень. І можна нават пафантазаваць, што прыкладна так бы выглядала праца за кожны тыдзень, ну, але неважна. Тут уже наступным разам у мяне далей ўжо будзе не отпуск, таму столькі шмат зроблена не будзе. Калі што, не чакайце. Але яшчэ пагатоў за гэты тыдзень я вельмі хацеў зрабіць MVP, то бок Minimal Valuable Product, то бок проста накідаць ўсё, што мае быць у гульні, і потым ужо паляпшаць гэта, дробныя штучкі дадаваць, дробязі усялякія там па коду перапісваць, што не падабаецца, як атрымалася, і ўвогуле функцыянальна, па балансу ўсё гуляцца і гэтак далей. Але, на жаль, я імплементаваў не ўсё, што хацеў, у мяне тут засталіся яшчэ некаторыя таскі. Там можна іх заўважыць зараз на экране, але потым я яшчэ I hope раскажу падрабязней. І яшчэ трэба як бы не пахуцей бы зусім даць рады, бо у мяне ўсё яшчэ ёсць абмежаванне на 15 хвілінаў для відэа на Ютубе. І хацелось бы, каб усё ўлезла, што я тут хачу сёння паказаць. Таму давайте пачнем адразу ўвогуле, што вот як выглядае цяпер гульня. Так, вот шмат усяго. Адразу жа цяпер у нас ёсць мапа, змяніўся лэйаут, з'явіліся вось гэтыя штукі, вось гэтая штука, гэтая. Што ж гэта за штукі? Давайте спачатку. Па-першае, мы можам выйсці з гульні нарэшце. Раней так нельга было, да то бок выйсці, зайсці, і яно відавочна скінецца. А у нас з'явілася яшчэ вось гэта. Піва, не піва, ну але гэта хілка. Так. Ну, вось яно хіліць, і можна заўважыць, што яно нават оверхіл даець. У мяне ёсць яшчэ цікавыя ідэі наконт оверхіла, як бы я хацеў яго апрацоўваць, але гэта вот якраз я оставіў на потым. І вот калі што я хочу якраз падкрэсліць, што вот можна заўважыць, што ў гэтага там 20 здароўя, у гэтага 10. Мы выходзім, заходзім, да, то бок яно відавочна, яно ўсё скідвае. То бок у гэтым і сутнасць того, што мы можам перазаходзіць. Да, мне здалося, што яно вот яно нармальна ўсё ачышчае, там без гаўна. Нічого не застаецца. І да, у нас з'явілася яшчэ мапа, ось набірае, дазваляе абраць левел, цяперашні адзін з 2. З 3. Ну, то типа, там такая плануецца механіка таго, што будзе вот нас ран, на працягу рана у нас ось некалькі вот вуліц, якія нам трэба зачысціць, і на кожнай вуліцы будзе некалькі ўзроўняў. І вось, уласна, пакуль што імплементаваны толькі ўзроўні, на которых мы б'емся. Вось нашыя ворагі, з'явіўся чувак, мы яго, як звычайна, б'ем, ён здох, хоп, гэты ўрывень скончаны, наступны, заходзім, тут 2. Ну, тут яны, калі што, рандомна спаўняцца, таму як пашанцуе. Можа быць 2, можа быць 3, можа быць 1. Да, это ўсе варыянты. І вось мы, уласна, да, пабіліся. Да, яшчэ дадаліся лічбы, як можна заўважыць, якія паказваюць адхіл і дамаг. Яшчэ яны паказваюць стыраныя грошы, то бок, давайте, вот у меня нават ёсць шоу-кейс гэтых абілак, што за абілкі, што яны робяць. Да, значит, віны, гэта пікі, спейдс, і гэта, да, яны збольшваюць шкоду, якую заўдае юніт. І, уласна, можна заўважыць, да, што вось тут на дэманстрацыі, гэта было запісана яшчэ да таго, як я імплементаваў лічбачкі, таму тут як бы яны не вылетаюць, але можна ўсё роўно заўважыць, што вось сапраўды з аднолькавай сілай, да, гэта дамаг, тут 2-2, адзін забіў, а іншы не забіў, таму што тут яго дадалася 2 плюс 4, 6 шкоды, ён памёр, ягоны апанент, а гэты выжыў. Яшчэ і здачы даў. Хрэсці, да, яны на абарону даюць, то бок яны менш атрымоўвае шкоды сам юніт. Да, тут типа яно прям апісана, што яны вот змяншаюць уваходную шкоду, але я далей планую, вельмі хачу, ну, мне падаецца вельмі лагічным проста перарабіць, што будзе асобна атака, асобна шкоды, 2 паказнікі, і вось іх ужо будзе змяняць. І не будзе ніякіх вось гэтых незразумелых, што вось цяпер ён абараняецца, цяпер не абараняецца. Але тут таксама можна зноў жа заўважыць, што да, вот гэты памёр, гэты не памёр. Ну, у іх я дэбільны цвет колеру ўзяў, ён 5, да, тут 5-5. Вот, то бок ён выжыў, бо ён хрэсці. Тут далей вось чырвы,
Уласна яны хіляць чувака, то бок можна называць, што вось яны пабіліся, хоп, потым ён адхіліўся. Всё, у гэтага засталося 9, у гэтага 13. І звонку вот якраз такі апошні гэта ён крадзе грошы ў апанентаў. То бок у ворагаў ёй некалькі грошаў, нейкая колькасць, і вось пасля кожнага хода звонкі будуць скрасці іхнія грошы. Вот можна, да, зноў жа з лічбамі яшчэ паглядзець на гэтае. Для гэтага нам трэба ўзяць нашага чувака і яму тут паставіць сьют. Так, яшчэ калі што так, можна называць, што ёсць дадаўся яшчэ 5 сьют, гэта пусты, сапраўды ён нічога не робіць, проста ён пусты. Ён не дае ніякай абілкі, у гэтым ягоная сутнасць. Мы можам пісаць яму diamonds, гэта у нас значыць звонкі па-ангельску. Я іх забіваю ворагаў на гэтым ходзе, таму давайце, каб мы перажылі каб яны дажылі да наступнага, не дамо ім памёрці і паставім ім больш хп. Вось ён выжыў, все, я 3 грошы стырыў у яго, у мяне цяпер 13, было 10. Лічба вылецела. Усё вельмі весела. Так, яшчэ зноў жа, як я паказаў, ёсць трынкеты, которые дазваляюць нам палячыцца, палячыць відавочна мы можам каго хочам. Там это ўжо на будучыню задзел з тым, што будуць потым трынкеты, мы можам іх купляць, мы можам атрымоўваць сабілак, і гэтак далей, гэтак далей. І атрымоўваецца яшчэ такая штука, я ўжо не ведаю нават што. Значыць, голда цяпер это вот проста лічба, да, яна нідзе не выкарыстоўваецца. Потым зноў жа, як я ўжо сказаў, будзе крама абавязкова калісьці. Вось гэта ўсе імплементаваныя масці. Гэта дазваляем спаўніць цяпер юніту з любога боку. То бок я магу напісаць, напрыклад, spawn enemy і круг, да, калі хтосьці памятае, то круг гэта як бы вось гэты чувак, гэта наш сябар, але мы можам яго заспаўніць як ворага. Ё-маё, і ён нас здрадзіў, ён сапраўды цяпер за ворагаў. Але мы можам заспаўніць team spawn, teammate, test, enemy, да, як можна здагадацца, enemy гэта, ну, test enemy, нібыта гэта enemy, але мы можам яго заспаўніць, і ён будзе за нас, і ўсё будзе нават працаваць. Не галеры сабе ашалець. Вот усе таксама можна яшчэ было ўбачыць, што ўсе абілкі таксама адпрацавалі. І вось, напрыклад, test enemy, вось гэта вось ён, слот першы, значыць, сьют Клапс. Вось яго сталі хрэсці, і ён цяпер яшчэ -0, не атрымаў шкоды зусім. Так, бо надта патужны. Колькі часу ўжо ідзе? 7 хвілін, добра. Я ўжо баяўся, што можа я да ліміта падыходжу, але ўсё добра. І шмат відавочна было дробных зменаў, як, напрыклад, уласна вось гэтыя лічбы дадаліся на хэлсбары, што вельмі карысна для дэбага, і ўвогуле было дададзена якраз дзеля вось гэтай дэманстрацыі запісу Blank Car Suit. Значит, рэфактарынгі некаторыя зрабіў. Да, магчымасць, то бок у нас цяпер сапраўды можна рэстарціць зноў жа гульню. І цяпер з'явіліся сапраўды lose screen і victory screen, то бок мы цяпер можам прайграць. І уласна, давайце паспрабуем прайграць, але магчыма мы не прайграем. Ну вось зараз. Так, цяпер геймплей нядзюжа разнастайны. Якраз такі уласна, бо гэта толькі касцяк. І вось як усё мяса будзе потым. І да, калі хтосьці памятае, то прайграем мы, калі ў нас памірае хоць адзін тіммейт. Таму калі вось яго зараз заб'юць, а яго яшчэ не забіваюць. Ну, я пакуль што шчыра, вот мне па-шчыраму захацелася пайсці, таму без шчытоў я маю на ўвазе. Таму пакуль што ён яшчэ жывець. Ну і апошні хп, і атрымоўваць гэтых мы забіваем, тут мы ідзем, гэтага мы забіваем, ён нас не б'ець. Всё, вось цяпер мы прайграем. Всё, я прайграў, you lost. І сумна. Можна выйсці, і можна стартануць новы ран, і ўсё сапраўды стартуецца, і ўсё супер. А цяпер давайце зробім... я новы чыт зрабіў. Over 9K, кшталту. Правільна напісаў, так. Да, гэта супер стары мем, але вось у іх цяпер вельмі шмат сілы, і таму яны ўсіх будуць раскідваць як нефік. -1000 хп, там 10 000 вообще. Все, усіх просто. Так, яшчэ
Так, тут ёсць багі, вось там калі мяне шыза не спаймала, то гэта толькі што вораг тэлепартаваўся заместа таго, каб пераехаць з анімацыі. Не кажучы ўжо аб тым, што яны маюць выроўнівацца не цяпер, ну ладно. Але у гэтым сутнасць, што якраз-такі ўсімі багамі я займуся потым, абавязкова калісьці да іх дабяруся. Пакуль што зноў жа я MVP раблю, і вось зараз мы пераможам. Всё, вот это апошняя вуліца, якая нам засталося зачысціць, і апошні ўзровень на ёй. Мы забіваем гэтых злыдняў, ён б'е нам па галаве. Всё, мы перамаглі. Ура, ура! І зноў, ну калі што, гэта не клікабельна, нічого не робіць. Толькі так можна. Всё, вось. Перамаглі. І да, давайте пагаворым уласна наконт таго, ну MapView, Трынкезы, гэта вы таксама ўсё бачылі. Вось наконт таго, што будзе далей, што яшчэ засталося, што я хачу зрабіць. Значыць, recruitment level і shop level, то бок яшчэ колькі там часу? 11 паспяваем. Recruitment і крама. Значыць, да, будзе тут уласна recruitment, гэта мы там бясплатна зможам атрымаць у нашу каманду чувака якогасьці, якога мы можам уласна зарэкруціць да нас. А у краме мы можам уласна купіць, толькі купіць, вот якраз будзем купляць чувакоў таксама да нас у каманду. Тут багі, якія трэба пафіксіць. Ну і hand over hill. Гэта не зусім баг, але вот это тое, над чым трэба падумаць, як я менавіта хачу яго хэндліць. То бок вельмі наўрад ці ён будзе проста строга абмяжоўваць, хутчэй за ўсё будзе нейкі оверхіл, але вельмі пытанне ў тым, як ён будзе сыходзіць, наколькі хутка. Lead selection яшчэ так, магчымасць абіраць ліда, ну але ўсё адно лід будзе толькі адзін, але ну, яшчэ проста экран дадасца дадатковы перад стартам гульні і on money change easier. Все, это еще додатковая штука, просто реально полиш, то бок, ну, поліроўка. Это просто прикол, калі што яно не мае дачынення да польскай. І што просто калі у нас змяняюцца грошы, то там таксама вылетаюць лічбы, што і у нас грошы змяніліся, каб типа вот было traceable. На гэтым I believe усё. Убачымся через тыдзень. ББ.